Добры дзень, сябры! Працягваю размаўляць па-беларуску. Калі вы мяне не разумееце, калі ласка, карыстайцеся напісамі, а тэма сённяшняга відэа медыцына ў Польшчы. Адразу скажу, я не буду параўноўваць медыцыну ў Беларусі і ў Польшчы. Я буду расказваць толькі аб уласным вопыце нашай сям'і. Калі вам гэта тэма цікава, то заставайцеся са мной. Давайте пачнём. Мы жывём у Польшчы ўжо амаль 1,5 года. І за гэты час у нас ужо добра атрымалася пазнаёміцца з медыцынай. Чаму? Таму што ў нас ёсць маленькія дзеці. І, на жаль, яны часта хварэюць. Асабліва, калі пачынаюць хадзіць у дзіцячы сад. Так і здарылася ў нас. Адразу паўгода мы карысталіся толькі дармовай польскай медыцынай. Калі ты працуеш, плаціш падаткі, а частка з іх ідзе на ЗУС, то ты маеш права карыстацца дармовай медыцынай, як і ўсе грамадзяне Польшчы. Каб трапіць да ўрача, трэба запісацца ў найблізкую паліклініку, у прыходню. Я спрабавала гэта зрабіць, тэлефанавала, але мяне чамусьці перанакіроўвалі з адной у іншую, з іншай яшчэ ў адну. І ўсё ж такі ў нас атрымалася трапіць да педыятра, але я вельмі перажывала, нервавалася, бо тады мы жылі ў Польшчы толькі 2 месяцы. Мы не ведалі яшчэ добра мовы. І не ведаю, чаму так здарылася, але та ўрач неяк аднеслася да нас не вельмі ветліва, і гэта паліклініка была далёка ад нашага дома. Больш у паліклінікі я не звярталася, але я ведаю, што можна 1 раз у год абіраць, а нават змяняць свайго ўрача. 1 раз мы з дачкой трапілі да платнага педыятра, якога я знайшла праз мабільны дадатак «Знаны лекаш». У гэтым дадатку вы зараз можаце пабачыць, колькі ёсць розных спецыялістаў, напрыклад, гінеколаг, стаматолаг, уролаг, дэрматолаг, акуліст, педыятр, тэрапеўт і гэтак далей. Напрыклад, кошт аднаго візіта да педыятра зараз каля 150-200 злотых. На той момант мы год назад заплацілі 100 злотых. Кабінет урача, што цікава, знаходзіўся ў звычайным шматпавярховым доме, у якім адна з кватэр была перабудавана пад медычны кабінет. Нам спадабалася та ўрач, як яна аднеслася да маей дачкі, і яе падход, яе рэкамендацыі і прызначанае лячэнне, але ўсё ж такі плаціць кожны раз за 1 візіт такія грошы – гэта занадта. 3 разы мы траплялі ў СОР. Гэта шпітальны оддзел ратунковы. Па-беларуску кажучы, гэта прыёмнае аддзяленне ў бальніцы, якое працуе 24 гадзіны ў тыдзень. Туды звычайна едзеш, калі штосьці здарылася ўвечары, ноччу, у выхадныя, святочныя дні, калі звычайныя паліклінікі не працуюць. Па прыездзе ў СОР трэба быць гатовым да чакання. Там сартуюць пацыентаў па ступені цяжкасці, і час чакання можа быць розны. Мы 3 разы чакалі каля гадзіны. Спачатку анамнез збірае медсястра, а ўжо потым прыходзіць урач, і ён робіць агляд. Мяне вельмі ўразіла абсталяванне ў бальніцах. Яно выдатнае. Я упершыню убачыла дзіцячыя пульсаксіметры, прылады для рэанімацыі малых дзетак. Ну, і ввогуле ўсё абсталяванне і ремонт, усё зроблена на найвышшым узроўні. Нам спадабалася уважлівасць лекараў, тое, як яны аднесліся да нас і нашых дзяцей як да эмігрантаў. Нам падабалася та дапамога, якую яны нам аказвалі, але ўсё ж такі больш я трапляць у СОР не хачу і нікому не жадаю, бо гэта стрэс. Няхай усе дзеткі будуць здаровыя. Зараз у мяне тут і птушкі спяваюць, раніца. Шкада толькі, што холадна. Аднойчы мы выклікалі хуткую дапамогу. Зараз я разумею, што тое, што яны прыехалі, было выключэнне. Справа ў тым, што у Польшчы хуткая дапамога прыязджае толькі ў
такіх выпадках, калі ёсць пагроза жыццю. Вось, напрыклад, вы можете пабачыць зараз пералік тых выпадкаў, калі прыязджае дапамога. Гэта страта прытомнасці, моцны востры боль у жываце, корчы, удушша, падзенне з вышыні, удар токам, раптоўныя роды і гэтак далей. У нашым выпадку у дачкі была высокая тэмпература і частая рвота. Хуткая дапамога ўсё ж такі прыехала, прытым за 6 хвілін. Медпрацаўнікі пасля агляду сказалі, што няма прычын для панікі, але ўсё ж такі трэба з'ездзіць у шпіталь і каб агляд зрабіў педыятр. А так як яны ехалі ў той бок, дзе знаходзіцца шпіталь, яны прапанавалі нас падвезці. Вось такі добрыя людзі. Шчырая дзякуй. Праз паўгода такіх вось кіданняў і пошукаў мы вырашылі купіць страхоўку ў прыватнай медычнай сетцы «Люксмед». Яе нам прапанавалі нашы сябры, знаёмыя, якія таксама карыстаюцца іх паслугамі, і ім усё падабаецца. Калі вы зойдзеце на сайт «Люксмед», вы там пабачыце некалькі варыянтаў страховак. Для аднаго чалавека, для пары, для сям'і і для пенсіянераў. У сярэдзіне кожнага з гэтых пакетаў ёсць свае варыянты па абслугоўванню ад мінімальнага да пашыранага найдаражэйшага VIP-пакета. Для сябе мы абралі залатую сярэдзіну, комплексны пакет, камплексовы па-польску. Зараз ён каштуе 390 злотых, але мы плацім толькі палову, а другую палову плаціць фірма, дзе працуе мой муж. І ў выніку атрымліваецца, што на кожнага чалавека сям'і мы плацім каля 11 даляраў. Спадзяюся, на мяне зараз ніякая птушка не сёрне. Мы з мужам, па-першае, адукацыі ўрачы прафілактычнай медыцыны. І мы ведаем кошт здароўю. І для нас плаціць такія грошы кожны месяц не праблема. Але кожны ж, канешне, выбірае для сябе сам. Што ж мне падабаецца ў «Люксмед»? Па-першае, гэта іх мабільны дадатак і ўласнае конта альбо партал пацыента. То бок на кожнага чалавека сям'і у мяне ёсць аддзельная старонка, дзе захоўваюцца ўсе агляды, вынікі аглядаў, рэкамендацыі, рэцэпты, вынікі лабараторных даследаванняў, дыягнастычных нейкіх працэдур. І ўсё гэта знаходзіцца ў цябе пад рукой. І не трэба шукаць сярод нейкіх паперак вынікі тых аглядаў, якія ўжо былі даўно, усё можна знайсці ў тэлефоне, і я лічу, што гэта спадручна. Другое, онлайн-чат з урачамі. У кожны момант я магу напісаць, напрыклад, да педыятра і запытаць у яго штосьці, нават выслаць фота. Калі, напрыклад, штосьці са скурай, недахоп гэтага чату толькі ў тым, што можа так стацца, што трэба крыху пачакаць. Самы доўгі час, які я чакала, каля гадзіны, але найчасцей я чакаю хвілін 10-15. Трэцяе, што мне падабаецца, гэта магчымасць атрымаць онлайн-рэцэпт. То бок, калі у кагосьці з сям'і ёсць хвароба, якая-небудзь хранічная хвароба, вам не трэба ісці да ўрача і прасіць, каб ён выпісаў вам рэцэпт. Таксама праз гэты мабільны дадатак вы адпраўляеце запыт на выстаўленне рэцэпта, і праз некаторы час урач вам яго высылае. Чацвёртае, што мне падабаецца, гэта тое, што «Люксмед» мае шмат медычных цэнтраў па ўсяму гораду. І, напрыклад, у Кракаве іх каля 11. І вы можаце абраць для сябе той, які вам будзе найблізкі да дому. Якія ж ўсё-такі мінусы я для сябе вызначаю? Калі патрэбен візіт да вузкага спецыяліста, то час чакання можа быць ад тыдня да месяца альбо 2. Але я ведаю, што такая праблема ёсць таксама і ў дармовай медыцыне, што час чакання вузкіх спецыялістаў і там такі ж самы, можа нават і даўжэйшы. Але ў дармовай медыцыне няма такіх пераваг, якія я адзначыла раней. Таму я думаю, што мы будзем працягваць карыстацца гэтай страхоўкай і далей. Ну вось, у прынцыпе, гэта ўсё, што я хацела расказаць аб нашым
ўласным вопыце карыстання медыцынай. Калі вам падабалася гэта відэо, калі ласка, пастаўце мне падабайку. Дзякуй за ўвагу, не хварэйце, да наступных сустрэч, сябры!